всемогутница, дары святые, за тело Твое и за кровь. Да прини свою пробачу сим Тебе яковы, коли до стола Твоего приходим. Дякую, Пане,
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие, любые браты и сестры, збираемся разом у нашем костеле парафіяльным для того, што вельмі добра выразіў спеў на пачатак літургіі, каб падзякаваць Пану за цела і кроў ягоную, за ўсе бясконцыя дары, якія словамі выразіць немагчыма. Мы хочам наноў усвядоміць сабе у гэтую урачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Езуса Христа, усвядоміць сабе тое, што маем найвялікшы скарб, які хочам бараніць, паглыбляць, якім хочам жыць тут падчас гэтага зямнога нашага жыцця. Гэты пасілак на дарогу, якім стаўся для нас сам Бог. Гэта вялікая таямніца нашай веры, і гэта мы яшчэ сёння падчас гэтай Еўхарыстыі скажам. Але ўжо на пачатку гэтай літургіі заахвочваю вас, браты і сёстры, узбудзіць у сэрцы падзяку за гэты вялікі дар такой еднасці з Богам, яго блізкасці да нас, такой бясконцай. Каб усвядоміць сабе, наколькі мы адораныя, як шмат дароў мы атрымалі. Нават калі ў жыцці, можа сёння перажываю якія-небудзь цяжкасці, складанасці, што ніхто мне не можа забраць, так гэта самого Бога, які хоча быць ува мне. Гэтага ягонага жадання ніхто не можа змяніць. І гэта вялікая радасць. Гэтую Еўхарыстыю цэлебрую за ўсю нашу парафію, за нашыя сем'і, за хворых і церпячых. Асабліва хачу памятаць пра тых, хто можа на дадзеным этапе жыцця не можа прыняць святую камунію, але ўсім сэрцам прагне, каб як найхутчэй змог гэта ўчыніць. Брат Сергей моліцца за нашага брата Андрэя Жылевіча ў дзень нараджэння і просіць да яго ўсіх патрэбных ласкаў. А на пачатку гэтай святой літургіі перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкай, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашого. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі спокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем
Помолимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували в себе плен Твоего откупления, які живеш и владариш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Буття. У тыя дні Мельхізедек, король Салема, вынес хлеб і віно, а паколькі ён быў святаром найвышэйшага Бога, благословіў Абрама, кажучы: «Няхай будзе благословлены Абрам Богом найвышэйшым, стварыцелем неба і зямлі. Няхай будзе благословлены найвышэйшы Бог, які аддаў у твае рукі ворагаў тваіх». Абрам даў яму 10-тую частку з усяго. Гэта Слово Божие. Ты святар навеки, на узор Мельхизедека. Ты святар навеки, на узор Мельхизедека. Пан сказал моему пану: сядай праворуч мяне, пакуль не покладу ворогаў твоих до подножа твоего. Ты святар навеки, на узор Мельхизедека. Жезло силы твоей спошле Пан Сиону, будешь владарить сярод ворогаў твоих. С тобою панаванне ў дзень твоей моцы, у бляску святости. Зулоння перед світаннем народзіў цябе. Ты святар навеки, на узор Мельхизедека. Пан присягнул и не пошкодует. Ты святар навеки, на узор Мельхизедека. Ты святар навеки, на узор Мельхизедека. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету у крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе». Гэта Слово Божие. Хлеб
хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Слава Євангелію. У той час Езус гаварыў людзям пра валадарства Божае і аздараўляў тых, каму было патрэбнае аздараўленне. А дзень пачаў хіліцца да вечара, і, прыступіўшы да яго, 12 казалі яму: «Адпусці людзей, каб яны пайшлі ў навакольныя вёскі і пасяленні, дзе знойдуць начлег і ежу, бо мы тут у пустынным месцы». Але ён сказаў ім: «Вы дайце ім есці». Яны сказалі: «У нас няма больш 5 хлябоў і 2 рыбін. Хіба што пойдзем купім ежы на ўвесь гэты люд?» Было ж каля 5000 чалавек. Але ён сказаў вучням сваім: «Загадайце ім сесці групамі па 50 чалавек». І зрабілі так, і пасадзілі ўсіх. А ён, узяўшы 5 хлябоў і 2 рыбіны, і паглядзеўшы на неба, благаславіў іх і паламаў, і даваў вучням, каб раздавалі людзям. І елі, і насыціліся ўсе, і рэшты кавалкаў сабрана было 12 кашоў. Гэта слова Пана. Слава Христе. Дарагія браты і сёстры, збіраемся сёння на гэтай святой імшы ва ўрачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Пана нашага Езуса Хрыста. Я думаю, на пачатку варта троху прыгадаць сабе гісторыю гэтай урачыстасці, адкуль яна бярэцца і як яна з'явілася ўвогуле ў касцёле. Усё пачалося больш-менш у 1215 годзе. Гэта таксама вельмі такі цікавы час, калі жыў і служыў святы Францішак. Адбываўся 4-й латэранскі сабор, і вельмі верагодна таксама, што святы Францішак нават удзельнічаў у гэтым саборы. Сабор – гэта такі спецыяльны, скажем, такое з'яднанне, з'езд біскупаў, кардыналаў, на якім штосьці вельмі важнае вырашалася. І гэтыя рашэнні яны потым мелі на ўвесь каталіцкі касцёл ва ўсім свеце. Вось менавіта ў гэтыя часы, на пачатку 13 стагоддзя, было вельмі шмат еретыцкіх рухаў, і адзін з такіх рухаў, ён не прызнаваў таго, што падчас святой імшы, калі святар вымаўляе вось гэтыя словы перамянення хлеба ў цела Хрыста, віна ў кроў Хрыста, што еретыцкія рухі казалі, што гэта ўсё роўна застаецца ўвесь час з хлебам і віном. Вось менавіта на гэтым 4-м латэранскім саборы быў прыняты дагмат таго, што калі святар вымаўляе словы, што гэта цела маё і гэта кроў мая, сапраўды ў гэтым моманце адбываецца перамяненне хлеба ў цела Хрыста, а віна ў кроў Хрыста. І таксама вельмі цікава, што на гэтым саборы першы раз у гісторыі касцёла была прынята такая пастанова, каб людзі абавязкова адзін раз у год спавядаліся. Вось менавіта такі наказ велікоднай споведзі, ён таксама ідзе з гэтага 4-го латэранскага сабору, тое, з чаго мы цяпер таксама карыстаемся, што споведь, яна павінна ачышчаць нашу душу, каб мы чыстай душой маглі прыняць ужо цела Хрыста. І трошечку далей, самае цікавае, што не толькі нейкія еретыцкія рухі ў гэта не верылі, а таксама некаторыя святары, яны мелі пэўныя сумневы, што калі яны адпраўляюць вось святую імшу, ці гэта вось
хлеб і віно перамяняюцца ў цела і кроў пана. І адбыўся такі выпадак у 1260 годзе ў адным з італьянскіх гарадоў у Умбрыі. Вось адзін такі святар, які не верыў у гэта, калі вымаўляў вось гэтыя словы, на госты праявіліся кропелькі крыві. Адбыўся эўхарыстычны цуд. Таксама пасля адбываліся такія прыватныя розныя аб'яўленні, што ў 1264 годзе папа Урбан IV, ён гэтае свята вось найсвяцейшага цела і крыві пана нашага Езуса Хрыста, так як мы яго называем Божае цела, у 1264 годзе папа Урбан IV яго зацвердзіў і распаўсюдзіў на ўвесь свет. Вось дзякуючы дзесьці гэтым выдарэнням мы таксама сёння з вами збіраемся, каб святкаваць гэтае свята. Потым трошечку далей, як патачыліся справы, я думаю, што шмат хто з нас чуў пра такога святога Тамаша з Аквіну, вельмі выбітны тэолаг, вельмі інтэлігентны. Ён напісаў суму тэалагічную, што вось вельмі разумна ён стараецца ўсе гэтыя справы тлумачыць. І, напрыклад, гэты папа Урбан IV папрасіў яго напісаць гімн праслаўлення, песню, таксама літургічны гімн, каб вось праслаўляць найсвяцейшага цела і кроў Хрыста. І самае цікавае, што ўсе мы ведаем гэты гімн і мы яго спяваем, толькі можа самі не ведаем, што гэта ён. Вось калі мы спяваем у касцёле таямніцу сакрамента, вось гэта менавіта адна са строфаў «Праслаўляем шчыра ўсе». Вось менавіта гэта адна са строфаў гэтага гімна, які ўжо існуе 800 год у касцёле, і гэтымі словамі, пачынаючы ад святога Тамаша, мы менавіта праслаўляем найсвяцейшы сакрамент. Ёсць у гэтым гімне такія словы, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Цікава, што святы Тамаш, наколькі б ён не быў разумны, ён перад смерцю хацеў спаліць усё тое, што ён напісаў. Вось усе свае такія разважанні ён адчуў дзесьці ў сваім сэрцы, што розумам гэтую вялікую таямніцу не можна агарнуць. Што чалавек тое, да чаго вось ён можа дадумацца, што ў параўнанні з тым, што адбываецца на алтары, у параўнанні з тым, што мы прымаем у нашае сэрца, гэта занадта мала. І вось гэтыя словы менавіта, што няхай святло веры прынясе тое, што адбываецца, я думаю, што для нас, хрысціянаў 21 стагоддзя, гэта вельмі добрае пасланне. Бо мы вельмі часта прывыклі разлічваць на ўласныя сілы, на ўласны розум. Паглядзіце, вельмі часта адбываецца так, калі я не разумею, то на веру вельмі цяжка прымаць. А вось гэтыя словы, калі Христос кажа, што «Я буду з вами ва ўсе дні аж да заканчэння свету». Калі мы маем веру, тое, што адбываецца на алтары кожны дзень, не толькі вось у некія вялікія святы, не толькі ва ўрачыстасці, кожны дзень мы цэлебруем эўхарыстыю. Кожны дзень мы цэлебруем святую імшу, на якой хлеб і віно перамяняецца ў цела і кроў Хрыста, які мы прымаем у сваё сэрца. Менавіта слова «эўхарыстыя», яна перадусім азначае падзяка. З грэцкай мовы гэта тлумачыцца як падзяка. Тое, што мы прыходзім, паглядзіце на эўхарыстыю, на святую імшу, я думаю, адзін з матываў, каб перадусім падзякаваць Богу за ўсё тое, што адбываецца ў маім жыцці. Падзякаваць за тое, што дае мне сілы, дае мне працу, дае мне маю сям'ю, адносіны такія альбо іншыя. Вось менавіта першае пачуццё, якое прынамсі павінна нараджацца ў маім сэрцы, гэта падзяка Пану Богу, падзяка і праслаўленне ягонае. А ўжо другое, паглядзіце, калі мы таксама прыгатаўліваем дары, вось хлеб і віно на алтары, потым святар кажа такія словы, што няхай маю і вашу ахвяру прыме Пан Бог усемагутны. Вось самае цікавае, што мы ўсе разам гэтую найсвяцейшую ахвяру цэлебруем,
найсвяцейшую ахвяру святкуем, і калі святар трымае ў руках хлеб і віно, то вось у гэтым моманце мы можам прынесці на алтар так у сваім сэрцы усе нашыя просьбы, усё, што адбываецца ў маім сэрцы, усё, што, можа, я б хацеў, каб змянілася ў маім жыцці, усё тое цяжкае мае змаганні, я ў гэтым моманце разам са святаром магу сказаць, што прымі, Пане Божа, і перамяні гэтую маю ахвяру, перамяні маё жыццё. Я думаю, вельмі прыгожы знак таго, што гэтае свята прыпадае на чацвер. Можна яго святкаваць таксама ў нядзелю, але вось менавіта гэта адбываецца заўсёды ў чацвер пасля Найсвяцейшай Троіцы. Гэта роўна 60-й дзень пасля з мёртвых паўстання Хрыста. І я думаю, што чацвер, вось такі звычайны дзень, ён таксама прыадкрывае трошачку таямніцу Бога. Бо Бог, ён любіць штодзённасць, што вельмі прыгожа збірацца вось так разам, вельмі шматлікай такой колькасцю людзей, каб праслаўляць Бога. Але самае цікавае, што Бог прысутны ў нашым жыцці, у нашай штодзённасці, у кожным маленькім мінімальным моманце. Я вось так хацеў, можа, каб увесь час не толькі я казаў, задаць вам такое адно пытанне. Вось хто ведае, ёсць такія 4 постаці падчас святой імшы, дзе прысутны Христос падчас святой імшы. 4. Давайте разам пастараемся назваць. Калі хто ведае, можете крычаць, я попробую адказаць. Давайте, першае. Грамчэй? У святары. Добра, 1 з 3 ёсць. Яшчэ 3. Не чую. Падчас перамянення, добра. То есть уже у хлебе і віне пасля перамянення. Яшчэ 2. У Божым слове 3 і 4. Хостая была у людзях. Вельмі добра сестра Кацярына кажа, паглядзіце, што вельмі часта, вось чаму я хацеў сказаць пра гэтую штодзённасць, што вельмі часта, паглядзіце, калі мы прыходзім у касцёл, мы робім такі прыгожы жэст, што мы становімся на калена перад табернакулем. Чаму? Бо там прысутны Христос. Калі мы чытаем Божае Слово, таксама паглядзіце, мы, ці святары, ці д'яканы, робім потым такі жэст, што мы цалуем Божае Слово, што мы ставімся да яго з вельмі вялікай пашанай. Калі мы прымаем святую камунію, таксама гэтае пачуццё, ці калі я яго трымаю ў руках, ці адчуваю, што я прыняў Хрыста, яно таксама неяк такое высокае. А паглядзіце, што і дакументы касцёла, і сестра Каця таксама вельмі прыгожа кажуць, што Христос падчас святой імшы прысутны ў кожным з нас. У кожным без выключэння. Што вось гэтая вялікая таямніца Бога, вялікая гэта ўрачыстасць, якую мы сёння святкуем, цела і крыві Хрыста прысутных у кожным з нас. Што па сутнасці, калі б мы гэта вельмі глыбока прынялі да сэрца, то калі мы прызвычаіліся ўкленчыць перад табернакулем, то варта было б, каб муж перад жонкай стаў на адно калена, каб жонка перад мужам, каб, можа, бацькі перад дзецьмі і таксама дзеці перад бацькамі. Таму што ў гэтым чалавеку, які стаіць побач са мной, прысутны Христос. Што ў гэтым чалавеку, нягледзячы на тое, што ён думае інакш, што ён, можа, апранаецца інакш, што у яго некая ментальнасць іншая. Паглядзіце, што Богу гэта не перашкаджае, каб увайсці ў сэрца кожнага чалавека. І вось, я думаю, гэтае свята вялікае, якое мы сёння святкуем, яно нам павінна прыгадаць, што Бог прысутны ў маім жыцці, што гэтае Божае цела, якое мы сёння прыйшлі адараваць, таксама праслаўляць, каб я убачыў у сваім жыцці прысутнасць Бога і таксама праславіў Бога у тым, што са мной адбываецца, у тым, што, можа, атрымоўваецца, але таксама, можа, у тым, што не атрымоўваецца. Таксама ў маіх слабасцях. Паглядзіце, наколькі гэта прыгожа, што яны не перашкаджаюць Богу, каб прыходзіць да мяне. Яны не перашкаджаюць Богу, каб мяне любіць.
Святы Францішак казаў, што я прымаю святую камунію, і калі я прымаю святую камунію, Дух Святы ува мне корміцца целам Хрыста. Паглядзіце, што калі я прымаю камунію, Дух Святы, ён мае нашмат больш прасторы, каб дзейнічаць у маім жыцці. Каб дзейнічаць перадусім у маёй штодзённасці. Калі я выйду з касцёла, ужо я з'яўляюся гэтай манстранцыяй, ужо я з'яўляюся гэтай хостай. Паглядзіце, табернакулюм, мы перад ім кленчым, бо там унутры Христос. Манстранцыя, калі выстаўлены свяцейшы сакрамент, мы перад ёй становімся на калені, бо там Христос. Пасля таго, як я прыняў святую камунію, вось такім табернакулюм, такой манстранцыяй на ножках, я ўжо станаўлюся. І гэтага Хрыста маё заданне занесці на працу, занесці ў школу, занесці, не ведаю, у летнік, каб у кляштары ён быў таксама. Вось, я думаю, гэта самае галоўнае пасланне гэтага свята, што найсвяцейшае цела Хрыста Бог уцелавіўся, прыняў чалавечую натуру, прыняў смерць, каб я мог мець жыццё і каб я мог яго занесці туды, дзе я знаходжуся. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай гэтае свята, якое мы сёння абходзім, няхай гэта ўрачыстасць будзе для нас вялікім такім напамінам, што Бог прысутны ў маім жыцці, што Дух Святы прысутны ў маім жыцці у кожную мінуту, толькі каб я меў адвагу і веру адкрыць мае вочы і адкрыць маю веру, маё сэрца на ягоную прысутнасць у маім жыцці. Амэн. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Да нашага Айца ў небе, які спаслаў свайго ўмілаванага Сына, каб мы мелі сапраўднае жыццё, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб з Еўхарыстыі ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім,
Молімся за прэзбітараў і біскупаў, з рук якіх мы атрымліваем святую камунію, каб Христус няспынна умацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу з імі ў небе. Цябе просім. Молімся о Божым благословленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, дапамогі ў здачы экзаменаў для Сафіі. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашую веру і еднасць з Христом, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Цябе просім. Боже, мы дзякуем Табе за дар цела і крыві Твайго адзінароднага Сына. Учыні просім, каб мы дасягнулі вечнага шчасця ў нябесным валадарстве. Праз Хрыста, Пана нашага. Полная величия, ахвяра спасшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлеба анёл становятся. Полная величия, ахвяра спасшая Христа, Тебе плоды, что земля белый хлеб в руках святарских, Ты прими наш добрый койчак, каб ён став Христовым телом, як народ покорно просит. Полная величия, ахвяра спасшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Полная величия, ахвяра спасшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. И прими вино с водою, хай кровью Христовой станет, той кровью, что пролилась всему свету на избавление. Полная величия, ахвяра спасшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Полная величия, ахвяра спасшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный.
Просим Тебе, Пане наш Божа, одари Твой костел едностью и супокоем, знаком яких з'является гэтая ахвяра, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с духом Твоим. у гору серці, Возносим их на Пана. подякуем Пану Богу нашему. Он благодатна и справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сапраўдны вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры, і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинах. Милостивый Ойча, покорно просим и молим Тебе праз Езуса Христа, Сына Твайго, нашага Пана, каб прыняў і благословіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, пра брата Андрэя і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам найперш з пашанаю ўспамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна. І ўсіх Тваіх, святых, праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі просім гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных.
Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Пане, мы, слуги Твои, и Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ў неба ўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, Усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды усе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цыцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі, увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Хрыста, Пана нашага. Праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе,
Табе, Божа Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся, Дайца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое владарство и власть, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, няхай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ангел Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Ангел Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Ангел Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось Єсус Христос, баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзем аздароўлены. Хто спажывае цела маё і п'е кроў маю, трывае ува мне, і я у ім.
Молимся. Пане Езу, учини ласкава, каб мы у вечности радовалися полным уделом у боскім житті, якое ў сакраменте Твайго найсвятейшага тела і крыві на зямлі нам прадвяшчаеш, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Дорогие браты і сёстры, на заканчэнне гэтай літургіі мы вырушым у працэсію. Прызнаюся шчыра, вельмі крануты вашай верай. Я сумняваўся вельмі моцна. Надвор'е сёння такое вельмі цікавае. Але мне казалі многія парафіяне: брат, чаго вы ўвогуле перажываеце? Усё будзе як трэба. І дзякую вам за вашу веру, дзякую ўжо цяпер тым, хто рыхтаваў алтары, тым групам. Відаць, Бог вельмі хоча, каб мы выйшлі на вуліцу, каб асвяціць гэты наш горад маладзечна, і вельмі заахвочваю да супольнага спеву, да супольнай малітвы, да праслаўлення Езуса Хрыста у найсвяцейшым сакраменце.
святий на святині, Бог могутний і ласкавий, над землею і небом схлине необсяжность Твоей славы, и апостолы и учни, от пророков полных хвалы, сыны мужайников лужность, отдают Тебе пошану, усугушным хоры льется, по усей земли навколо. Тебе хвала з наших серцев, спев святых Твоего костела, Сына с Духом судяшения, и лиши Отца хранистой, прославляем все створение, володар хвалы Ты, Христе, Развеки мучить неспинно, с тем, чтоб славить Твоей справы. Пане от усіх провинов, заховать нас будь ласкавый, как же выбавить свет целый, раз Твои святые раны. Сына Отца спрадвешный тело, Ты принял во лоне Паны, зруйновав брамы смерти, на крижі Йой вирвав жало, а для всіх, хто в Тебе верить, радость вечная зазяла. Право ручается у славе, Твой звался наш одиный. Придешь снова тулю яве, как судить людские чины. Грешным Ты не дай загинуть, будь нам звался мне судьёю. Ты обмый нас от провинов, дорогой своей крылою, со святыми в бляску моцы, заховай Твои обраны. Пане, спал народ Твой просит, благослов Твоих программы. Шляхом на святи бессмешный, небесный Иерусалим, Тебе володаром грешным, мы что темно прославляем, не покинь же своего люду, тоже без Твоей веки. Пану веру дых не буду, осоромленный навеки. Пану веру дых не буду, осоромленный навеки. Молимся. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у сабе плён Твоего откупления, які живеш и владариш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь.